Невялічкі ўзгорак, сонечныя прамяні заліваюць усё наўкола. На траве сядзяць 4 вялікія коткі. Серабрысты і горны леў, пума і кугуар. Побач растуць 4 прыгожыя дрэвы: смакоўніца, інжыр, вінная ягада і фігавае дрэва. Ну як, уявілі ўсё гэтае хараство і разнастайнасць? Вось толькі ніякай разнастайнасці тут няма, бо ўсе гэтыя назвы і котак, і дрэваў – гэта назвы адной і той жа жывёлы ды расліны. Так, 4 розныя назвы ў адной толькі мове. Пра блытаніну паміж рознымі мовамі можна легенды складаць. Да прыкладу, наўрад ці суседзі з усходу зразумеюць, хто такі беларускі маскалік. Ды і нават славуты ў нас баравік можа застацца непазнаным, бо па-расейску слоўнікі даюць ягоную галоўную назву як белы грыб. Аналагічна і ва ўкраінскай лэлекі далёка не ўсякі беларус пазнае звыклага бусла. Уяўляеце, як складана ў такім хаосе займацца даследаваннем і апісаннем жывых арганізмаў. А натуралістам мінулага і ўяўляць не трэба. На шчасце, сёння мы ведаем, як перамагчы гэты хаос у біялогіі. Дазнайцеся пра навуковыя імёны жывога і асаблівасці іх ужывання з гэтага відэа. Напэўна, нашыя першыя спробы класіфікаваць жыццё можна аднесці да глыбокай старажытнасці, але нам лепш пачаць з больш дакументаванага перыяду 18 стагоддзя. Менавіта ў гэты час з'явіліся галоўныя прынцыпы, якія істотна паўплывалі на тое, як сёння мы класіфікуем розныя арганізмы. Славуты біёлаг Карл Ліней быў адным з першых, хто пачаў сістэмна выкарыстоўваць для назову жывых істот канструкцыю з 2 лацінскіх слоў. Рэч у тым, што да Лінея сярод натуралістаў таго часу была распаўсюджана іншая традыцыя – арганізмы апісвалі. Напрыклад, вось так у пачатку 18 стагоддзя маглі назваць знаёмую нам усім расліну – трыпутнік. Плантага фолис овато ланкеолатис пубискинтибус спіка келіндрика скапо тарети. Пагадзіцеся, гучыць як вельмі моцны праклён з сусвету Гарры Поттера. Але галоўнае, такі назоў нязручны. Таму лаканічная плантага медыя гучала як глыток свежага паветра. Карл Ліней не спыніўся на назвах. Ён распрацаваў уласную сістэму класіфікацыі жывога, у якой жывыя істоты з аднолькавымі ці вельмі падобнымі прыкметамі уключаліся ў адну групу. Сёння мы называем такую групу таксон. Вядома, сістэма Лінея не была дакладнай. Напрыклад, сярод царстваў, якія ён класіфікаваў, было і царства мінералаў, на той падставе, што мінералы могуць расці, як тыя сталактыты ў пячорах. І хоць такая класіфікацыя была б даспадобы майму сябру каменьчыку, але з сучаснага біялагічнага гледзяшча царства мінералаў, няхай і не жывое, але тым не менш царства, гучыць прынамсі дзіўнавата. Таксама сістэма Лінея была штучнай. Гэта значыць, што хаця арганізмы і аб'ядноўваліся ў пэўныя групы па агульным рысам, але гэтыя групы не адлюстроўвалі сапраўдную эвалюцыйную гісторыю і родасныя сувязі. То бок у адным таксоне лёгка маглі апынуцца зусім няблізкія арганізмы, а тыя, хто проста меў нейкія падобныя, на думку Лінея, рысы. Да прыкладу, ён залічыў насарога ў катэгорыю грызуноў. Відаць, зубы спадабаліся, а кажаны апынуліся побач з малпамі. Усё ж, Карл быў больш батанікам, чымся зоолегам. Тым не менш, агульныя прынцыпы класіфікацыі Лінея сталі падмуркам для сучасных падыходаў, якія раскладаюць жыццё па палічках.
Сённяшнія сістэмы класіфікацыі жывога намагаюцца адлюстраваць сапраўдную сувязь паміж арганізмамі. То бок у адну групу звычайна ўключаюць тых, хто мае агульных сваякоў у эвалюцыйным мінулым. Гэты падыход абапіраецца не толькі на вонкавае падабенства, але і аналізуе прыкметы ў сярэдзіне арганізмаў, метабалізм, эмбрыягенез, біяхімію і нават паводзіны. Усё, каб стварыць натуральную сістэму. Ну а з пачатку 21 стагоддзя, дзякуючы пашырэнню разнастайных малекулярна-генетычных аналізаў, мы яшчэ бліжэй падышлі да стварэння самай дакладнай класіфікацыі жыцця. Так званая філагенетычная сістэматыка. Яна аб'ядноўвае ў таксоны істот, якія маюць бліжэйшага агульнага продка. Але на бягучы момант не ўсе сувязі паміж арганізмамі нам зразумелыя. У часы Ліннея не было сённяшніх аналітычных метадаў ды генетычных даследавання. Таму можам яму дараваць ягоныя недакладнасці. Каменьчык згодны. Тым больш, што галоўная заслуга Ліннея не ў самой сістэме ўпрадкавання жыцця, а ў назовах жывых істот і агульных прынцыпах, якія ён заклаў у свой час. Сапраўдны бацька навуковая номенклатуры, то бок навуковага спісу імён. Да таго ж, менавіта Карл Лінней даў першы сапраўдны навуковы адказ на славутае чалавечае пытанне: «Хто я?» Калі вы задавалі сабе такое пытанне, то, відавочна, вы чалавек, бо толькі людзі могуць займацца такімі дзіўнымі рэчамі. Біялагічна кажучы, я Homo sapiens, то бок не проста Homo, чалавек, але яшчэ і разумны, sapiens. Што праўда, больш дакладны пераклад з лаціны быў бы чалавек мудры, ці то дасведчаны, але і проста разумным быць даволі прыемна. Падобныя два словы на лаціне мае усякая жывая істота ў сваім навуковым назове. Прынамсі, калі гэтая істота была злоўленая і апісаная навукоўцамі. І часцей за ўсё з-за гэтых дзвюх словаў студэнты-біёлагі не спяць начамі ды даўбуць свае сшыткі з лацінай. Два словы выкарыстаныя як навуковае імя. Би-два, номен, імя. Таму такая назва арганізма будзе біномнай, бінарнай ці бінамінальнай. Гэта як ваше прозвішча і імя. Прозвішча указвае як на вас, так і на вашых сваякоў. Увесь ваш род. Так і першая частка нашай назвы Гома быццам бы нашае навуковае прозвішча, радавая назва. То бок назоў цэлай вялікай групы, у якую уключаныя не толькі вы. У нашым родзе можна знайсці і іншых Гома, але, на жаль, іх ужо няма сярод жывых. Сёння мы з вами засталіся на самоце, адзіныя людзі, Гома ва ўсім вядомым нам свеце. Hello, darkness, my old friend. Але улічваючы, што нас больш за 8 мільярдаў, наўрад ці вы будзеце пакутваць у бязлюддзе. Навуковае прозвішча, то бок род, заўсёды пішацца з вялікай літары. Але калі вы ўжо прыводзілі слова «гома», то яго можна скараціць. Другая частка біномнага назову пішацца з маленькай літары і не скарачаецца. Sapiens – гэта назоў нашага віду, то бок больш дэтальная і дакладная катэгорыя, якая ўказвае выключна на нас, як від, амаль як вашае ўласнае імя. Такім чынам, усякае навуковае прозвішча і імя, так званы бінамен, адлюстроўвае, прынамсі, дзве таксанамічныя групы, у якія залічаны той ці іншы арганізм – род і від. І гэтак ідзе яшчэ з часоў Ліннея, які ў 10-м выданні сваёй кнігі «Сістэма прыроды» упершыню і ўжыў наш навуковы назоў – род Гома, від Sapiens. Такім чынам, Лінней даў імя усяму чалавецтву. Імя, запісанае дзякуючы бінарнай ці бінамінальнай номенклатуры.
Але род і від толькі самыя нізкія прыступкі лесвіцы жыцця. Давайте падымемся па ёй крыху вышэй і паглядзім, каго мы пабачым. Як вы ўжо ведаеце, сучасныя таксоны аб'ядноўваюць групы па падабенству нейкіх рысаў і агульнаму паходжанню. Напрыклад, калі мы пойдзем вышэй нашага роду, то пабачым там сямейства гамініды. Да гэтага ж сямейства, акрамя нас з вамі, належаць і іншыя вялікія малпы – гарылы, шымпанзэ і арангутаны. Што мы маем з імі агульнага? Найперш, не такога далёкага продка, пра якога мы ведаем дзякуючы генетычным даследаванням. Найбліжэйшае сваяцтва мы маем з шымпанзэ. Наш агульны продак жыў недзе 7 мільёнаў гадоў таму. Сваяцкія сувязі з іншымі жывымі гамінідамі можна пабачыць на гэтым дрэве. І паміж намі сапраўды захавалася нямала падабенства. Усе гамініды маюць развітыя рукі, даволі складаныя мазгі, нават нашыя зубы падобныя. У гэтай групе заўважны плоцевы ці палавы дымарфізм, хоць ягоная ступень і вагаецца. Падобныя і тэрміны цяжарнасці. Ёсць анатамічныя асаблівасці шкілету, звязаныя з магчымасцю вертыкальнага руху, ды пазнавальныя рысы анатоміі твару. Ну і мы не маем хвастоў. Зрэшты, падабенства не скончваецца біялагічным апісаннем. Гамініды могуць выкарыстоўваць розныя прылады, ды і тыя ж шымпанзэ, як і людзі, могуць прытрымлівацца нейкай стратэгіі ў вайне за тэрыторыю і рэсурсы. Як бачым, гэта не толькі чалавечы праклён. Яно і не дзіўна, ўсё ж нашыя бліжэйшыя жывыя эвалюцыйныя сваякі. Вышэй сямейства звычайна называюць таксон з лацінскай назвай орда. І тут ёсць адзін нюанс. З-за таго, што сістэматыка ў заалогіі і батаніцы гістарычна развіваліся абасоблена, у нас сёння для аднаго і таго ж таксона орда замацавалася два розныя пераклады. Заолягі палічылі, што лепш назваць орда атрадам, а батанікі пераклалі яго як парадак. Напэўна, на кожную з гэтых дысцыплін паўплывала свая школа, бо парадак быццам бы ўзнік як нямецкі пераклад, а атрад прыйшоў як калька з іншай еўрапейскай мовы. Таму мы кажам атрад, калі згадваем жывёлу, і парадак у выпадку расліны. Ось такая дзіўная традыцыя. Ну ці можна скарыстацца універсальнай назвай. Орда. Лаціна біёлегам не чужая. Наш атрад завецца прыматы. Звычайна, да асаблівасцяў нашага атраду залічваюць хапальныя канцавіны з 5 пальцамі, ды, прынамсі, частковае жыццё на дрэвах. Чалавек на дрэвах ужо не жыве, але гэта вельмі рэдкае выключэнне для прыматаў. Да таго ж, нашае цела дагэтуль можа паказаць неблагія здольнасці ў перасоўванні не толькі па зямлі. І ўсё дзякуючы таму, што я прымат. Таксама да асаблівасцяў нашага атраду можна аднесці вельмі актыўнае карыстанне зрокам, бо гэта нашая дамінуючая сэнсорная сістэма, адрозна ад большасці іншых сысуноў. Дарэчы, пра сысуноў, іначай млекакормячых. Гэта назва вышэйшай таксанамічнай прыступкі, якая аб'ядноўвае ўсё, што мы ўжо разглядзелі. Так званая кляса ці клас. Кляса сысуноў, як можна зразумець з яе назвы, адрозніваецца ад астатніх тым, што нашыя дзіцяняткі былі ўскормленыя малаком, то бок сысуны маюць малочныя залозы. Таксама за адзіным выключэннем мы ўсе цеплакроўныя і маем валасяное покрыва. Хоць валаскі могуць істотна змяняцца ў розных групах. Нас аб'ядноўвае і шэраг анатамічных ды фізіялагічных асаблівасцяў. Такія рэчы, як валасяное покрыва, якое сустракаецца толькі ў адной клясе жывых істот, завуцца дыягнастычнымі крытэрамі. Таму нашыя валасы на целе напамін пра тое, што ўсе мы належым да клясы млекакормячыя, сысуны. Вышэй клясы стаіць тып, але назва гэтага таксону таксама змяняецца, калі мы кажам не пра жывёл, а пра расліны ці грыбы. Амаль як з атрадам і парадкам, якія мы ўжо разглядзелі. Дык вось,
У раслін гэты таксон завецца аддзелам. Больш за тое, лацінскія назвы тыпу і аддзелу таксама змяняюцца, бо традыцыя такога падзелу вельмі і вельмі старая. Хоць сучасныя батанічныя кодэксы дазваляюць выкарыстоўваць назву таксона тып і для раслін. Тым не менш, усё адно пра такую асаблівасць варта памятаць. Наш тып завецца хордавы, бо ў пэўны перыяд развіцця мы маем нутраны восевы шкілет, які завецца хорда. У выпадку людзей, як і ўсіх сысуноў, а таксама некаторых рыб, усіх птушак, паўзуноў ды земнаводных, хорда замяняецца хрыбтом. Таму пералічаныя клясы таксама адносяцца да падтыпу хребетныя. І апошняя прыступка, таксанамічны ранг, які нас сёння будзе цікавіць, завецца рэгнум. Гэтае слова можна перакласці як царства, хоць, на маю думку, больш дакладным перакладам усё ж было б каралеўства, бо гэта цалкам адпавядае моўнай традыцыі Еўропы. Аднак гэты таксон традыцыйна зваўся царствам амаль з часоў свайго ўзнікнення. Таму няхай будзе царства. Людзі належаць да царства жывёл, хоць некаторыя з нас і абражаюцца, калі завеш іх жывёлай. Я вось нічога супраць не маю, бо ведаю, што я хрыбетная жывёла, з клясы сысуноў атраду прыматаў сям'і гамініты, род мой. Гома. Чалавек. Вось самы дакладны навуковы адказ на пытанне «Хто я?». Прадстаўнікі нашага царства з'яўляюцца гетэратрофамі, то бок жывяцца гатовым арганічным рэчывам, а таксама маюць здольнасць актыўна рухацца. Цікава, што самай дамінуючай групай у каралеўстве жывёл з'яўляюцца зусім не людзі, як мяркуе багата хто з нас, і нават не сысуны агулам, а вусякі. Апісана больш за 1 мільён прадстаўнікоў гэтай клясы. Таму, калі вы лічыце чалавека каралём усіх жывёл, то ведайце, у вусякоў іншае меркаванне, чыя гэта планета. Мабыць, калісьці яны возьмуць сваё. Вышэй царстваў ідуць толькі дамены або надцарствы. Напрыклад, дамен можа аб'ядноўваць усе царствы эўкарыётаў, то бок арганізмаў у каморках, клетках якіх прысутнічае ядро. Але пра эўкарыётаў і іх сваякоў мы паразмаўляем, калі будзем разглядаць непасрэдна каморкі. Пакуль жа я хачу звярнуць вашу увагу на тое, што ўся прапанаваная тут класіфікацыя жывога, якой б дасканалай яна не была, наўрад ці калісьці будзе скончаная. Сістэма жывога дапасоўваецца нават цяпер, бо яна створаная людзьмі для таго, каб нам было зручней апісваць даволі хаатычны свет жывой прыроды. І пра гэта абавязкова варта памятаць, каб не ствараць сабе нейкіх неабвержных догм. Для прыкладу, давайце возьмем від. Без віду не існавала б ніякай класіфікацыі, бо з гэтай адзінкі складаецца уся астатняя сістэматыка, а значыцца, гэты таксон, від, мусіць быць самым надзейным і непахісным. Мусіць жа? Каб вызначыць від, мы абапіраемся на пэўныя крытэрыі віду. У падручніках часцяком галоўным крытэрам пазначаюць рэпрадуктыўную ізаляцыю, якая азначае, што прадстаўнікі аднаго віду могуць мець фертыльнае патомства толькі ў межах свайго віду. Іначай качка адкладае яйкі з качанятамі толькі ад качкара. У рэальнасці, вядома, мы глядзім не толькі на гэты крытэр, але і на тое, як арганізмы выглядаюць, функцыянуюць, на іх біяхімію, генетычныя асаблівасці і месца, у якім яны жывуць. Падавалася б, усё зразумела. Качка – гэта птушка, якая выглядае як качка, плавае і крэкае як качка, узаемадзейнічае з іншымі качкамі як качка, мае колькасць качыных храмасомаў, а таксама жыве і размнажаецца ў месцы і ўмовах, у якіх жывуць іншыя
качкі. Качынае вызначэнне віду атрымалася. Але калі мы возьмем кожны з гэтых крытэраў паасобку, то атрымаецца, што яны працуюць далёка не заўсёды. Напрыклад, тыгр з ільвіцай могуць пакінуць пладавітых нашчадкаў, нягледзячы на тое, што яны розныя віды. Чорная і шэрая вароны таксама ствараюць гібрыды нават у прыродзе. Лічыцца, што і мы мелі агульных дзяцей з неандэртальцамі, але спрэчна, ці былі мы з імі асобнымі відамі. І гэта толькі некалькі прыкладаў з царства жывёл. Раслінны свет наогул поўны такіх мяшанцаў, а малекулярныя даследаванні паказваюць, што гібрыдызацыя грала важную ролю, у тым ліку і ў з'яўленні нашага віду. Але праблема ў тым, што само існаванне гібрыду размывае канцэпцыю віда, бо супярэчыць аднаму з ягоных вызначэнняў. Тым складаней абапірацца на іншыя крытэрыі, бо некаторыя віды могуць быць неймаверна марфалагічна падобнымі адзін на аднаго, так званыя двайнікі ці комплексы відаў. Вось паспрабуйце пазнаць, дзе які від, гледзячы на гэтых самцоў жаб. Ці возьмем два чырвоных мухаморы. Вось вы бачыце паміж імі розніцу, а па малекулярна-генетычнаму аналізу яны могуць быць розных відаў. Марфалагічныя вызначэнні могуць супярэчыць генетычным дадзеным. Карацей, нават элементарную адзінку сістэматыкі від немагчыма вызначыць так, каб гэтае значэнне апісвала ўсе арганізмы, якія мы хочам класіфікаваць. У біялогіі гэта завецца праблемай віду, і як яе развязаць, мы не ведаем дагэтуль. Вось так, нічога не ісціна, бо ўся наша сістэматыка нашая прыдумка, але ад таго яна не стала менш карыснай. Сістэматыка – гэта як мова, дзякуючы якой мы апісваем рэчы наўкола нас і саміх сябе. І менавіта так, няхай і не цалкам дакладна, з памылкамі і марудна, але мы набліжаемся да ўсё больш якаснага разумення жыцця вакол нас. І я вельмі спадзяюся, што дзякуючы гэтаму відэа вы аднавілі свае веды пра базавыя прынцыпы гэтай мовы, якой мы апісваем жыццё. Хуценька паўторым асноўныя моманты. Да 18 стагоддзя не існавала агульнапрынятай і зручнай сістэмы, якой мы маглі б апісаць жыццё на зямлі. Аднак, дзякуючы працам Карла Ліннея, у нас спачатку з'явілася бінарная ці бінамінальная номенклатура, а потым і сістэма іерархічных таксонаў. Сістэма Ліннея не была дакладнай. Штучны падыход і адвольныя крытэрыі не дазвалялі ўстанавіць сапраўдныя сувязі паміж рознымі відамі. Але сённяшнія сістэмы абапіраюцца на іншыя падыходы і ствараюць натуральныя філагенетычныя класіфікацыі жыцця. Номенклатурныя назовы жывога складаюцца са словаў лацінай, дзе першым ідзе радавы назоў, у нашым выпадку гома, а другім назоў віда сапіенс. Вышэй роду ідзе сямейства гамінід, потым атрад прыматаў, кляса сысуноў, тып хордавыя і царства жывёлы. Таму не варта крыўдзіцца на найменне жывёла, бо той, хто хоча гэтым абразіць, напэўна, лічыць сябе прадстаўніком іншага царства. Мабыць, гэта расліна ці які-небудзь грыб, а можа звычайны прасцейшы. Неістотна. Галоўнае спрачацца з раслінамі ці грыбамі бессэнсоўна. Таксама нагадаю, што ў заалогіі і батаніцы існуюць традыцыйныя адрозненні ў найменні двух таксонаў – атрад і парадак, а таксама тып і аддзел. Сістэма класіфікацыі жыцця будзе развівацца і далей. Гэта не святая кніга, якую нельга чапаць. Тут ідуць спрэчкі, знаходзяцца новыя дадзеныя і вынаходзяцца лепшыя падыходы. Яно і не дзіўна, бо як іначай апісаць такую бурлівую, зменлівую і складаную рэч як жыццё, акрамя як бурлівай, зменлівай і складанай класіфікацыяй. Не стварайма сабе догмы і чакайма наступнага выпуску курса «Блог і я пра біялогію». Дзякуй за прагляд. Гэта другі выпуск і, спадзяюся, ён вам спадабаўся.
А ўжо праз некалькі тыдняў мы нарэшце паразмаўляем пра вірусы. Для асабліва дапытлівых гледачоў я хацеў бы таксама дадаць, што сярод розных навукоўцаў існуюць розныя меркаванні пра дакладнае вызначэнне такіх словаў, як таксаномія і сістэматыка. Самы просты погляд – гэта адно і тое ж. Але іншыя навукоўцы абвяшчаюць то сістэматыку часткай таксаноміі, то наадварот. Багата ў чым гэта тэрміналагічна-лексычная спрэчка, таму я не засяроджваўся на ёй. У астатнім я і сам крыху аднавіў свае веды пра сістэматыку і нават абвергнуў некалькі недакладнасцяў, якія я засвоіў яшчэ са школы. Таму расце не толькі каменьчык, расту і я. Дзякую ўсім, хто прычыніўся да рэалізацыі гэтай серыі відэа, гэтага курсу. І дзякуй усім, хто падтрымлівае мяне на Patreon, а таксама тым, хто абраў мой праект у ініцыятыве «Будуй сваё». Я неймаверна ўдзячны, што мы будуем разам якасную біялагічную адукацыю дзеля будучыні. А гэта і ёсць мая мара. Дзякуй, даражэнькія, і неўзабаве пабачымся. У перасоўванні не толькі па зямлі. Па зямлі. Зямлі. Па зямлі. Па зямлі. І ўсё дзякуючы таму, што я прымат. Ведаеце, я так хацеў крутануць адсюль сальтуху, але мне жонка забараніла. Гэта дапытанне пра тое, чаму жанчыны жывуць даўжэй за мужчын. Ну і падчас наведвання прыроды не забывайцеся аглядаць сябе на кляшчоў. Сябе і іншых, як сапраўдныя малпачкі.